Я тебе вельми прошу. Ну чому ти упартися? Гэта ж так легко. Ну, давай. Прывітанне, сябры. Ну, я прошу. Добрага ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ну, А што гэта Кася там робіць? Размаўляе з кімсьці? Ха, цікава. открывай ротик и повторяй за мной. Мама. Ну, да не мяу, а мама. З котом размаўляе? Во дзіва. Скажи хоть что-нибудь. Эй, ты куда? Мурзик, вернися. Сбег. Здаецца, ён пакрыўдзіўся на цябе. Ой, Лесик, бията, привітанне. Добрая раніца, Кася. Пакрыўдзіўся. Гэта я на яго павінна крыўдзіцца. Лянуецца сказаць малюсенькое слово. Кася, але ён жа кот. То что? Мы ж читали сказки Пушкина, памятаете? Там кот вучоны и сказки рассказывал, и песни спявал. Кася, але казка гэта свет нашай фантазіі. Там сапраўды і каты ўмеюць размаўляць, і зайцы, і нават дрэвы. Значит, гэта ўсё не по правде? На жаль, але жывёлы, якія ўмеюць паўтараць словы і гукі, усё ж ёсць. Так, асабліва некаторыя птушкі маюць гэты талент. Ух ты! Здорово! Значит, я все ж змагу кагосьці навучыць. А кого? Напрыклад, папугая. Правильно, яны самыя таленавітыя перасмешнікі жывёльнага свету. Как тебя зовут? Как дела? Хорошо? Моя любимая птичка, Су. Я тебя люблю. Ты шутишь? Я же хороший мальчик. Мы цеплю. Ты что? Класс! І шпакі могуць не тое, што слова, цэлую фразу паўтарыць. Неверагодна! Сёння ж полезу да іх у шпакоўню, знаёміцца буду. Ой, не трэба, Кася. Галак і варон таксама вучаць гаварыць, толькі неабходна быць вельмі цярплівымі. Ну а котики, собачки, я буду вельми стараться. Мушу цябе расчараваць. Дык ты ж толькі што сам сказаў. Галоўнае цярплівасць. Але тут нічога не атрымаецца. У катоў і сабак такіх здольнасцяў няма. Зусім няма. Бываюць, вядома, выключэнні, але вельмі рэдка. Ага, все ж бываюць. Я буду працягваць заняткі. Кс-кс-кс. Мурзик, верніся! Ну, Кася. Ну, а мы пакуль паглядзім мульцік. О, Кася, ты уже вярнулася. Як там Мурзик? Здраднік ён. На дрэва ўлез і не захацеў да мяне спускацца. Не дзіва, ты яго замучыла сваімі урокамі маўлення. Кася, змірыся. Ну няма ў яго таленту размаўляць. Гэта я ўжо зразумела. Эх, а ведаеце, што б я яшчэ хацела, акрамя таго, каб навучыць Мурзіка размаўляць? Не ведаем. А што? Отправиться у космічнае падарожжа. Ну і пераскокі ў цябе. Але каб быць касманаўтам, шмат чаго трэба. А што трэба? Галоўнае, ракета і скафандр. А яны ў цябе ёсць? Не, але я ўсё прадумала. Ціхенька прабяруся на касмічную станцыю, знайду там скафандр, апрану, схаваюся ў ракете і палячу. Зайцам у космос? Ну так, ну я і так заяц. О, здорово я придумала. Здорово, але ці гатовая ты да касмічных перагрузак? А гэта што такое? Ракеце, каб узляцець, трэба набраць вялікую хуткасць. Касманаўты вытрымліваюць моцны ціск. Яны перад гэтым доўга трэніруюцца. А ты ж ніколі не трэніравалася, так? Не, про гэта я не подумала. А як трэба трэніравацца? Існуе спецыяльны трэнажор, падобны да цэнтрыфугі. Касманаўтаў ім раскручваюць на вялікай хуткасці. І мне такі патрэбны. Дзе яго ўзяць? Можна пачынаць з кругавых арэляў. Так, Лесік, у нашым двары такія якраз стаяць. Сапраўды, моцна на іх раскруціся, вось табе і цэнтрыфуга будзе. О,
Дякую за подказку. Обов'язково поспробую. А яшчэ як тренуюцца космонавты? У космосе їх чекає нове випробування без важкості. А, я ведаю. Гэта калі лятаюць у паветры, нібы птушкі. Не зусім. Для таго, каб навучыцца рухацца ў бязважкасці, таксама трэба доўга трэніравацца. А без гэтага нельга? Гэта ж лёгка. Калі не вучыцца, ты просто будеш лятаць і бумкацца аб сцены касмічнага карабля. Ой, ну тады мне патрэбны і такі трэнажор. Вось гэтым цяжэй. Яны ёсць толькі ў спецыяльных касмічных школах. А пакуль Кася пачынае займацца фізкультурай, касманаўт павінен моцным быць. А для гэтага што трэба? Перш за ўсё кожны дзень рабіць зарадку, бегаць і скакаць. Дык чаго час дарма траціць? Пачну зараз жа. Раз, два, раз, два, раз, два. Ну, добра. А мы з гледачамі пакуль мульцік паглядзім. Лесік, а што ты ведаеш пра наш горад Брэст? Ну, шмат чаго. А чаму ты спытала? Проста мы з сям'ёй тады збіраемся да сваякоў і хочацца ведаць, чым болей. Ой, і нам з гледачамі таксама цікава, правда, сябры? Сярод іх, напэўна, шмат жыхароў Брэста. Расказвай, што ведаеш, Лесік. Ну, добра, слухайце. Брэст быў заснаваны болей за 1000 гадоў таму. Ого, даўно. І пра яго ёсць некалькі легенд. Раскажы хоць адну, самую цікавую. Добра. Калі горад быў толькі заснаваны, ён называўся Бярэсце. Гэта ад слова бяроста? Кара бярозы? Магчыма, і так. Бо легенда кажа, што аднойчы праз гэтыя мясціны ішоў са сваім караванам гандляр. На шляху яму сустрэлася дрыгва. Абысці яе было немагчыма. Гандляр загадаў збудаваць з бяроз, якіх было шмат навокал, шлях праз дрыгву. Так і зрабілі. Але перш чым ступіць на берасцяны насціл, гандляр прысягнуў. Калі ўсё будзе добра, ён заснуе на гэтым месцы паселішча. Караван паспяхова прайшоў па балоце, і гандляр выканаў абяцанне. Вось так па легендзе і з'явілася Бярэсце, горад, які зараз называецца Брэст. Цікавая легенда. Дзякуй, Лесік. Цяпер я магу ехаць у госці да сваякоў і не баяцца, што нічога пра горад не ведаю. А яшчэ што цікавага ў Брэсце? Абавязкова раскажу, толькі пасля мульціка. Добра. Ну, Лесік, мультик скончыўся. Расказвай яшчэ пра Брэст. Добра. Ці ведаеце вы, сябры, што на яго вуліцах можна сустрэць ліхтаршчыка? Гэта чалавек, які запальвае ліхтары? Яны ж былі калісьці раней. Так, а ў Брэсце ліхтаршчык працуе дагэтуль. Ён штовечара выходзіць адну з галоўных вуліц горада і запальвае ўсе ліхтары, а раніцай гасіць іх. Здорава! Буду яго шукаць, калі паеду туды. Абавязкова! Бо існуе такая прымета. Калі патрымацца за гузік брэсцкага ліхтаршчыка і загадаць жаданне, яно абавязкова здзейсніцца. Ой, мне таксама трэба з'ездзіць у Брэст. У мяне процьма жаданняў. Уяўляю, у ліхтаршчыка столькі і гузікаў не будзе. А яшчэ ведаеце, што вам спадабаецца ў Брэсце? Што? Цукерачны дождж. Няўжо такі бывае? Так, каля былой кандытарскай у адзін з дней ліпеня 1000 цукерак з вокнаў і дахаў ляцяць проста на маставую. І ўсе, хто прыходзіць на гэта свята, частуюцца колькі захочуць. Лесік, нам трэба, проста неабходна з'ездзіць разам з Б'ятай ў Брэст. Хоць на дзянёк, туды і назад, горад паглядзець, загадаць жаданне і пакаштаваць цукерачак. А я і не супраць, толькі калі Б'ята нас возьме. Возьму, з радасцю. Ура! Ну ўсё, будзем збірацца. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. Мы, як заўсёды, сустрэнемся зранку. У нашым добраранку!